Пасля гэтага Господ вызначыў іншых 72 і паслаў іх перад сабой па двое ў кожны горад і месца, куды меўся пайсці. І казаў ім: «Жніво вялікае, працаўнікоў мала. Дык прасіце гаспадара жніва, каб выслаў працаўнікоў на жніво сваё. Ідзіце, вось я пасылаю вас, як ягнят пасярод ваўкоў. Не насіце з сабой ані капшука, ані торбы, ані пасталоў, ды нікога ў дарозе не вітайце. У які дом увойдзеце, перш скажыце: супакой гэтаму дому. І калі будзе там сын супакою, застанецца на ім супакой ваш, а калі не, вернецца да вас. У тым жа доме заставайцеся, ешце і піце, што ёсць у ім. Працаўнік варты платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І ў які горад увойдзеце і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце хворых, што ў ім, ды кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. А калі ў які горад увойдзеце і не прымуць вас, выходзячы на вуліцы іх, кажыце: нават і пыл, што прыліп нам да ног з вашага горада, абтрасаем мы на вас, а ўсё ж такі ведаеце, што наблізілася валадарства Божае. Кажу вам, што лягчэй будзе Садому ў той дзень, чым гораду таму. Гора табе, Каразін, гора табе, Бетсайда, бо калі б у Тыры і Сідоне гэтыя цуды адбываліся, што ў вас, яны б ужо даўно ў зрэбніцы і попелі седзячы пакаяліся. Аднак лягчэй будзе Тыру і Сідону на судзе, чым вам. І ты, Кафарнаум, ты аж да неба ўзнёсся, дык у пекла будзеш укінуты. Хто вас слухае, мяне слухае, і хто вамі пагарджае, мною пагарджае, а хто мною пагарджае, пагарджае тым, хто мяне паслаў. Затым з радасцю вярнуліся 72, кажучы: «Господзе, нават дэманы паддаюцца нам у імя Тваё». І гаворыць ім: «Я бачыў шатана, што падаў з неба, як маланка. Вось жа я даў вам уладу таптаць змеяў і скарпіёнаў, ды ўсю варожую сілу, і нішто вам не будзе шкодзіць. Аднак не з таго весяліцеся, што духі вам паддаюцца, але з таго радуйцеся, што імёны вашыя запісаны на нябёсах». У той час узрадаваўся ён у Духу Святым і сказаў: «Слаўлю Цябе, Ойча, Господ неба і зямлі, што закрыў гэта перад мудрымі і прадбачлівымі і адкрыў гэта малым. Так, Ойча, бо так спадабалася Табе. Усё дадзена мне айцом маім, і ніхто не ведае, хто ёсць сын, толькі айцец, і хто ёсць айцец, толькі сын, ды каму сын хацеў бы адкрыць». І, звярнуўшыся да вучняў сваіх, сказаў: «Шчасныя вочы, якія бачаць, што вы бачыце. Бо кажу вам, многія прарокі і цары хацелі б бачыць тое, што вы бачыце і не бачылі, і чуць тое, што вы чуеце і не чулі». І вось адзін заканазнаўца ўстаў, выпрабоўваючы яго і кажучы: «Настаўнік, што маю рабіць, каб здабыць жыццё вечнае?» А Ісус сказаў яму: «Што напісана ў законе, як чытаеш?» Той, адказваючы, сказаў:
Любі Господа Бога твайго усім сэрцам тваім, і ўсёй душой тваёй, і ўсёй моцай тваёй, і ўсім розумам тваім, і бліжняга твайго, як сябе самога. Ісус сказаў яму: «Добра ты адказаў, рабі гэтак, і будзеш жыць». Той, хочучы апраўдацца, сказаў Ісусу: «А хто мой бліжні?» Працягваючы, Ісус сказаў: «Адзін чалавек ішоў з Єрусаліма ў Ерыхон і трапіў да разбойнікаў, якія абрабавалі яго і, пабіўшы, адышлі, пакінуўшы ледзь жывога. Здарылася, што гэтаю дарогай праходзіў нейкі святар і, паглядзеўшы на яго, прайшоў міма. Таксама і левіт, калі быў недалёка ад таго месца і бачыў яго, прамінуў яго. А самаранін нейкі, праходзячы гэтай дарогай каля яго і убачыўшы яго, злітаваўся, ды падышоўшы, абвязаў раны яго, паліўшы алеем і віном, і, пасадзіўшы на сваю жывёліну, завёз у заезд і даглядаў яго. А назаўтра дастаў 2 дынары і даў гаспадару заезду і гаворыць: «Апякуйся над ім, а калі больш выдасі, я, як вярнуся, дадам табе». Хто з гэтых 3, здаецца табе, быў бліжнім таму, хто трапіў да разбойнікаў? Ён сказаў: «Той, хто аказаў яму міласэрнасць». І сказаў яму Ісус: «Ідзі, і ты рабі падобна». Калі ж яны ішлі, ён зайшоў у адно сяленне, і адна жанчына на імя Марта прыняла яго. І была ў яе сястра на імя Марыя, якая нават села ля ног Господа і слухала яго слова. Марта ж завіхалася старанна ва ўсякай паслузе, потым спынілася і гаворыць: «Господзе, хіба няма табе справы, што сястра пакінула мяне адну паслугаваць? Дык скажы ёй, каб яна мне дапамагла». І адказваючы, сказаў ёй Господ: «Марта, Марта, пра многае ты рупішся і клапоцішся, а адно толькі патрэбна. Марыя выбрала найлепшую долю, якая не будзе аднята ў яе».